Што не кажы, паважанае панство, а я вам скажу, што восень, канешне, гэта пара не для падарожжаў. Як той казаў, дарогі брудныя, пейзажы нудныя. Думай, нікуды я сёння не паеду. А тут яшчэ сябра вось у госці запрасіў, значыцца, там на гарбатку. Ну і, кажа, прыходзі раз, я табе яшчэ і фотаздымкі старыя цікавыя пакажу. Ну я думаю, чаму не схадзіць? Схожу да чалавека хорошага ў госці. Ну прыхожу і мне тыц адразу фотаздымак вось так пад вочы. Кажа, бачыў? А ў мяне акуляры яшчэ запацеўшы трошачкі былі. Я так прыглядаюся, кажу, бачыў, канешне, гэта ж Нясвіжскі палац. А ён кажа, а вось і не, гэта столінскія Манькавічы. От табе, думай, на, ось гэтага я не ведаў. І думай, от, все ж таки я схожу, пагляжу я гэтага близнеца Нясвіжскага палацу і пазнаёмлюся, нягледзячы на восень, з гэтым незнаёмцам. Дзень добры, панове! Вось я і тут, вёска Манькавічы, якая знаходзіцца ў Столінскім раёне Брэсцкай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Вось старажылы мне распавялі, што гэтае месца вось усё калісьці называлася сервітутам. Ну, а сервітут, гэта значыцца, слова гэта пайшло з Рымскай імперіі. Так колись называлі вось часовае карыстанне зямлёю, значыцца, вось сервітут. Дык вось тут, значыцца, гэтай добрай зямлі было 40 дзесяцін. Гэта, 40 надзелаў на 40 чалавек. А сюды, паной, прыехала не 40 чалавек, а ўсяго 39. І адзін гэты надзельчык застаўся нічыйным. Усе паглядзелі 39 і кажуць, чаму яму пуставаць? Давайте поделим. И взяли его так и покоцали по маленькой часточцы. Ну и от слова маленький кавалочек, и почалося звать гэта поселище Малькавічы. Ну а там вось літара Л неяк упала, на мест Л з'явілася Н, и сёння гэта вёска завецца Малькавічы. Ну, можа, панове, ўсё так і было, а можа і не, Бог яго ведае. Ну дык што, наперад! Але вось некаторыя, панове, кажуць, што, значыцца, не было тут колись ніякіх Малькавічаў, значыцца, не было тут 40 надзелаў, не прыходзіла сюды 39 чалавек. А вёска назоў свой атрымала Маньковічы ад пана Маньковіча, які тут, кажуць, колись жыў. Але аб ім, панове, сведчанняў ніякіх не мае. У паперах аб ім нічога не сказана. Хаця, кажуць, па гэтай брукаванцы, магчыма, ён і прагульваўся. Вось пана Маньковіча няма, а па брукаванцы народ гуляе і сёння.
Народ, панове, тут пасяліўся, вам скажу, вельмі давно. Тут же вось ля вёскі быў знойдзены курганны могільнік. Вось. Правда, яго раскапалі ўжо, таго могільніка сёння няма. Тут вось у вёсцы на гэтых гародах археолагі знаходзілі сляды зарубінецкай культуры, панове. Гэта 2000, значыцца, гадоў таму назад. Жалезны век. Ну, я вам скажу, чаму тут было не сяліцца, а? Вот чаму? Вакол лес, а ў лесе, значыцца, звяроў поўна, зубры, значыцца, ласі, дзікі, туры, рэчка, а ў рэчцы рыба, ікра, значыцца, чорная, кабачковая, тут і это як я, чырвоная, во, жыві толькі радуйся вось жыццю, ну просто, ну, прыгажось, палезься, што ж вы хацелі? Я вам скажу, панове, калі б я жыў у тым жалезным веку, дык я б дакладна тут тады пасяліўся. Но пісьмовыя крыніцы, паважанае панства, Манькавічы патрапілі толькі ў 14 стагоддзі. І належалі вось гэтыя се землі князю Хведару Яраслававічу. Вось, гэта ён, кажа, тут вось па лесе пагародаваць, гарбузы такія качаў. Ну, дзядзька быў не ведае які, гарбузы, конечно, ён качаў, а вось дзетак яму Бог не даў. І прыйшлося гэтыя землі яму адпісваць на кагосьці інша. Ён выбраў добрага чалавека, хорошага. Ён гэтыя землі ўсе свае адпісаў каралю і вялікаму князю Жыгімонту Старому. Ну, а ад Жыгімонта Старога гэта зямля перайшла да Жыгімонта Маладога, да Аўгуста. Ну, адным словам, Манькавічы сталі каралеўскім уладаннем. Ну, а пазней уже, панове, Жыгімонт Аўгуст вось гэтую зямлю Манькавічу перадаў Радзівілам. Ну, значыцца, чаму Радзівілам? Ну, па-першае, ён сябраваў з імі, яго добры сябра быў яшчэ з дзяцінства Мікалай Радзівіл Чорны. Ну, а па-другое, жонка ж яго была вось родам адсюль, з Беларусі. Ну, ці, як раней казалі, з Літвы, Барбара Радзівіл. Ну, і вось, калі Барбара Радзівіла, каханая, як он вельмі аплакаваў, памёрла, то вось ён Манькавічы у год яе смерці перадаў Радзівілам. Манькавічы, паважанае панства, яны ўваходзілі ў радзівілаўскую давыдгарадоцкую ардынацыю. Ну, а калі той замак давыдгарадоцкі, значыцца, прыйшоў у заняпад, і ад яго засталіся толькі ўжо гарадскія валы, то радзівілы цэнтрам гэтай ардынацыі зрабілі вёсачку Манькавічы, паважаныя. І Манькавічы радзівілам належалі аж на працягу 400 гадоў да 1939 года, а калі сюды ўжо ўвайшлі бальшавікі. Гістарычная даведка. Радзівілы – найбуйнейшы магнацкі род гербу Трубы у Вялікім княстве Літоўскім, прадстаўнікі якога займалі найвышэйшыя дзяржаўныя адміністрацыйныя і вайсковыя пасады. Па падзелах Рэчы Паспалітай уваходзілі ў шэрагі арыстакраты Расійскай імперіі, Прусіі і Аўстра-Венгрыі. Род Радзівілаў быў у сваяцтве з арыстакратычнымі фаміліямі Еўропы, кіроўнымі дамамі Прусіі, Ангальты, Курляндыі, Малдовы. У 1586 годзе браты Мікалай Крыштаф, памянуўшы сіротка, Альбрэхт і Станіслаў Радзівілы склалі пагадненне па стварэнню Несвіжскай, Клецкай і Алыцкай ардынацыяў, непадзельных уласных маёнткаў, што перадаваліся ў спадчыну толькі паводле мужчынскай лініі, пасля толькі старэйшаму сыну. У 1875 годзе абшары ўсіх гэтых ардынацыяў апынуліся ў руках генерала артылерыі князя Антонія Вільгельма Радзівіла. Антон Радзівіл, паважаныя, ён, значыцца, акрамя, што тут меў шмат зямель вось у нас, дык ён яшчэ меў землі ў Прусіі. І да таго яшчэ, як паставіць вось штэмпсель у пашпарце тагачасным, што ён жаніўся, мае жонку, ён з бацькам жыў у Берліне. Дык вось там у Берліне ён і пазнаёміўся са сваёй будучай жонкай Марыяй Даротай де Касталян. І вось Марыля, стаўшы жонкай Антона, яна настолькі праніклася вось гэтай любоўю да гісторыі гэтага слаўнага роду Радзівілаў, што пачала аднаўляць вось іхнія ўсе занядбаныя маёнткі. О, панове, якую жонку разумную ўзяў сабе Антон, а? Ось вы думаеце, чаму Саламон быў мудры? Таму што шмат жонак меў, таму быў, кажуць, мудры. Ну, зараз шмат жонства забаронена, хлопцы, справа такая, самі разумееце. Ну, але калі будзеце жонку сабе выбіраць, то бярыце адну, але вось, ну, такую, як была у Антона Радзівіла.
Вось тут, панове, на ўскрайку Манькавіч калісьці рос вялізны такі дубовы лес. І вось намаганнямі Марыі Дароты гэты лес дубоў быў ператвораны ў шыкоўны парк. Месца для парка тут падрыхтавала, можна сказаць, сама прырода. Вось тут жа побач працякае рэчка Гарынь. І вось па старым русле Гарыні тут, значыцца, Дарота дала загад зрабіць водны канал. А ў самім парку Марыя Дарота насадзіла столькі экзатычных раслін, што я вам скажу, гэтаму Манькавіцкаму парку калісьці мог бы пазайздросціць любы еўрапейскі батанічны сад. Вось, панове, а да палаца вела кіламетровая брукаваная алея. Палац у Манькавічах, паважанае панство, быў пабудаваны, значыцца, па праекце запрошанага сюды Марыяй Даротай берлінскага дойліда Венцаля. Вось, і Марыя перад Венцалем паставіла задачу, каб той у гэтым палацы сродкамі архітэктуры адлюстраваў усю магутнасць і старажытнасць гэтага колішняга беларускага, ці, як раней казалі, ліцвінскага роду Радзівілаў. Як сведчыць вось дзённік Марыі Дароты, яна, дарэчы, яшчэ мела і літаратурны талент, што ад вежы з гадзіннікам і арламі, якія заўсёды з'яўляліся сімвалам Радзівілаў, яна была проста ў незвычайным захапленні. Палац, панове, стаяў якраз вось тут, на гэтым самым месцы. І калі б у нас была машына часу, і мы перанесліся на ёй у часы Марыі Дароты Радзівіл, то мы, думаю, таксама былі б у незвычайным захапленні ад Манькавіцкага палаца. Але на вялікі жаль мы сёння маем толькі старыя фотаздымкі.
На сённяшні дзень вось Манькавіч яны амаль зліліся з горадам Столінам. І ў старым радзівілаўскім парку на сённяшні дзень знаходзіцца вось гэты столінскі краязнаўчы музей, у якім ёсць і куточак Радзівілаў. І ў гэтым куточку вось стаіць макет Манькавічска-радзівілаўскага палацу. Гэты палац, панове, ён спачатку быў крышку пашкоджаны падчас Другой сусветнай вайны партызанамі, але немцы прывелі сюды архітэктараў з Берліна, з Варшавы і аднавілі гэты палац. А вось у 44-м годзе, калі наступала Чырвоная армія, то палац быў амаль цалкам зруйнаваны. А пасля вайны мясцовыя жыхары яго разабралі на цэглу. Радзівілаў у Манькавічах, панове, была вельмі добрая гаспадарка. Тут і па сённяшні дзень яшчэ засталіся вось гаспадарчыя будыніны. Вось там, панове, захаваўся яшчэ бровар радзівілаўскі, які працуе і па сённяшні дзень. А вось тут ішлі стайні радзівілаўскія. І вось частка з іх захавалася, іх перабудавалі, і ў колішніх радзівілаўскіх стайнях сёння ўжо жывуць людзі. А для каго шчыравала тут у Манькавічах Марыя Дарота? Разгадка, панове, вось у гэтым валуне, які паставіў калісьці яе сын Станіслаў Радзівіл, каб нашчадкі, значыцца, не забываліся аб тым, што вось гэта ўся сядзіба ў Манькавічах, гэты парк, быў закладзены ў 1885 годзе Марыяй Даротай Радзівіл з роду кастэлянаў для свайго малодшага сына Станіслава Вільгельма.
я вам скажу, паважанае панства, што вось тут у Манькавіча гэтая, рэзідэнцыя Давыд гарадоцкая гэтай ардынацыі Радзівілаў была зроблена, пабудаваная на славу. Але вось сыну Марыі Дароты Станіславу пакіраваць тут добра не прыйшлося і пазней перадаць вось сынам сваім, таму што на час яго кіравання прыйшліся вось гэтыя ўсе войны і рэвалюцыі. Гэты вось час перакройвання мапаў і лёсаў. Гістарычная даведка. Князь Станіслаў Вільгельм Радзівіл, палітычны дзяяч, нарадзіўся ў Берліне в 1880 годзе. Пасля смерці бацькі у 1904 годзе стаў уласнікам Давыд гарадоцкай ардынацыі Радзівілаў, прыняў расейскае падданства, удзельнічаў у руска-японскай і Першай сусветнай войнах. Пасля лютаўскай рэвалюцыі 1917 года прыхільна ставіўся да беларуска-нацыянальнага руху. У сакавіку 1917 года вітаў з'езд беларускіх нацыянальных арганізацый, адзін з заснавальнікаў польскай народнай кансерватыўнай партыі ў Петраградзе, якая выступала за супрацоўніцтва з часовым урадам. Сакратар арганізацыі партыі ў Мінску. Па сканчэнні нямецкай акупацыі у лютым 1919 года уступіў у полк уланаў літоўска-беларускай дывізіі. Быў ад'ютантам галоўнакамандуюча польскай арміяй Юзефа Пілсудскага. Загінуў у 1920 годзе ва ўкраіне. Загінуў ротмістр Станіслаў Вільгельм Радзівіл у баі за горад Малін, што на Валыні. І паколькі сыноў у яго не было, то вось Манькавічы перайшлі да ягонага пляменніка Караль Радзівіла. Вось ён і стаў апошнім уладаром вось гэтай манькавічскай радзівілаўскай рэзідэнцыі. Калі сюды прыйшлі бальшавікі, то ён патрапіў да іх у палон, і вось неяк дзіва, кажуць, нейкім цудам проста, ён застаўся ў жывых, выйшаў з гэтага палону. І, канешне, назад сюды вяртацца ён ужо не стаў. І з'ехаў адсюль далёка-далёка, аж у Паўднёва-Афрыканскую рэспубліку. І там, кажуць, ён заняўся развіцценнем звычайных, не беларускіх, а афрыканскіх культур. У парку каля краязнаўчага музея ляжаць вось гэтыя камяні. Яны, панове, сюды былі прывезены са Століна. Там якраз раскапалі месца, дзе колись стаяў касцёл. І вось пад алтарнай часткай касцёла былі знойдзены 40 камянёў, якія ляжалі разам усе побач. І вось на кожным камяню тут выбіты крыж. Усе крыжы розныя, а на некаторых камянях ёсць надпісы на грэчаскай мове. І кажуць, што гэта камяні абярэгі. Яны лічаць такімі бліжэйшымі родзічамі барысавых камянёў. І сюды выклікалі навукоўцаў. І гэта навукоўцы тут пахадзілі, ўсё абнюхалі, у акуляры свае таўстыя гэта ўсё паразглядалі і развялі рукамі. І ніякай навуковай думкі не выказалі. Так і ляжаць вось гэтыя камяні, хаваючы ў сабе сваю нейкую загадку. Вось, панове, надышоў час развітвацца, і я хочу вам сказаць, што шмат яшчэ якіх дзівосаў і цікавых гісторый хавае наша зямля. Толькі трэба вось не сядзець дома, а ў добрае надвор'е выбірацца ў падарожжы, каб разведваць гэтыя гісторыі. І поспехаў вам і ўсяго найлепшага. Да пабачэння!